Бяспраўныя, бязвольныя, забітыя. Лік знішчаных у гады вайны яўрэяў сёння ідзе на мільёны. Толькі ў Пінску іх было забіта больш за 20 тысяч чалавек. В фондах музея хранится книга переписи населения по родовому признаку, по национальности. И если до где-то 42 года там евреи упоминаются, то где-то начиная уже с 43-го, с первых чисел 43-го года, они полностью исчезают, их нету. На месцы массовых забойстваў і пахаванняў у самім Пінску і яго наваколлі усталяваны памятныя знакі. Адзін з іх знаходзіцца побач з прыгараднай дарогай ва ўрочышчы «Добрая воля». Менавіта сюды вялі на расстрэл амаль усіх пінскіх яўрэяў. После уничтожения гетто произошел такой чудовищный еще один факт. Ямы, могилы были вскрыты, трупы извлекались, складывались такие огромные костры из бревен и трупов, обливались бензином, поджигались. Это место было оцеплено. Жители города вспоминали о том, что когда сжигались трупы здесь на территории урочища «Добрая воля», и ветер вдруг поворачивал на Пинск, то черная гарь летела на город, и ощутим был вот этот такой страшный запах. Пінскі экскурсавод Тацяна Хвайгіна – адзін з мясцовых краязнаўцаў, якая не толькі доўгі час вывучала тэму халакасіту, але і змагла зрабіць інфармацыю аб злачынствах нямецкіх акупантаў максімальна даступнай для грамадства. Адной з жывых сведак тых страшных падзей Надзеі Вярэнніч сёння споўнілася 90 гадоў, але яна да гэтай пары памятае, як сама аднойчы ледзь не трапіла за калючы дрот яўрэйскага гета. А почему волосы черные? И волосы такие за день прямо, вот такая голова станет, несмотря на то, что и заплетены. И это так согнали их, что один на одном. А дети пищат, а дети кричат, а дети на колючий, этой самой, лезут. А он то на их кричит «гальт», то на нас кричит «гальт». Надзеі Іванаўне лёсам пашчасціла перажыць тую вайну, як і яе аднагодцы, жыхарцы вёскі Галева Любові Борш. Яна таксама добра памятае дзень, калі пінскіх яўрэяў гналі на верную смерць. А як уже вони гэтых євреїв били, то ми були малими і побігли вон до гэтай хати, там був такий зроблений той. Ну, ніколишна куня, як казали по-старому. І ми залізли туди наверх і дивилися, як ці німці гнали гэтих, євреїв. Боже, бо вони по той вулиці там. І нам було видно там, як вони йшли, діти не йшли. Боже, ми стояли, дивилися. Пінск, Пагост, Загародск, Лагішин, Іванова, Лунінец, Столін і Брэст – гэта далёка не поўны спіс населеных пунктаў Брэшчыны, дзе ў доўгі час Другой сусветнай вайны былі масава знішчаны яўрэі. Лік закатаваных бязвінных душ ідзе на дзесяткі тысяч. І сёння ў адносінах да гэтых падзей няма тэрміна даўніны. Тацяна Будгусаім, Кацярына Страха, Александр Дьяченко, тэлерадыёкампанія «Брэст».